440 кілаграмаў каноплі знішчылі праваахоўцы. Пасеў выкрыты на тэрыторыі Гродзенскага раёна. Поле плошчы ў 1200 квадратных метраў было знойдзена падчас рэйда непадалёк вёскі Масткі. Да ліквідацыі наркатычнай расліны была прыцягнута спецыялізаваная тэхніка. Сейчас на территории Республики Беларусь действует специальная программа МАК, направленная на уничтожение наркосодержащих растений. Всего за данный период на территории Гродненской области было уничтожено свыше 11 тонн наркосырья, преимущественно это МАК. Асноўная мэта ўсіх прафілактычных захадаў – не дапусціць распаўсюджання базы наркатычнай сыравіны расліннага паходжання. Грамадзян праваахоўцы заклікаюць паведамляць аб незаконных пасевах і нагадваюць пра адміністрацыйную і крымінальную адказнасці за факт вырошчвання наркатычных раслін на прысядзібных участках.